Што такое усходняе партнерства? Гэта праект Еўрапейскага звязу, які развівае інтэграцыйныя сувязі з 6 краінамі былога ССР – Азербайджанам, Арменіяй, Беларуссю, Грузіяй, Малдовай і Украінай. Хто прапанаваў? Ідэя праекту была прадстаўленая міністрамі замежных спраў Польшчы і Швецыі Сікорскім і Більтам на Радзе Еўразвязу ў 2008 годзе. Што прапанавала усходняе партнерства 6 краінам? Дамову аб асацыяцыі, зону свабоднага гандлю з еўразвязам, бязвізавы рэжым. Ці з'яўляецца усходняе партнерства прамежкавым этапам перад кандыдацтвам у еўразвязе? Не, ніякія статутныя дакументы усходняе партнерства не прадугледжваюць, што поспехі краінаў-партнераў на шляху іх інтэграцыі ў еўрапейскую прастору гарантуюць ім статус кандыдатаў у сябры еўразвязу. У якіх праграмах усходняе партнерства удзельнічае Беларусь? Беларусь атрымала 72 мільёны еўра на праграмы і праекты ў сферы энергаэфектыўнасці, экалогіі, стандартызацыі, медыцыны і рэгіянальнага развіцця. Чаму Александр Лукашенко ні разу не быў на саміце партнерства? Ад устаноўчага саміту ў 9 годзе ў Празе да рыскага саміту 15-га запрашэнне беларускаму боку адрасавалася дзяржаве, а не канкрэтнай персоне. Пры гэтым, паводле дасведчаных дыпламатаў, кожны раз арганізатары самітаў давалі зразумець кіраўніку Беларусі, што ягоны прыезд на саміт не пажаданы.